и отрезали. Вот нам надо 3 штучки, 3 делаем и обрезаем. Вот они пойдут сюда на примыкание. Спадар Дмітрый Страхар. Цяпер ён са сваімі калегамі выконвае будаўнічыя працы на даху аднаго з менскіх спартовых аб'ектаў. Вода, когда будет течь, она же пойдет, естественно, на ковер, если не дать это примыкание. З лістападу да лютага гэтага года уся брыгада страхароў супрацоўнічала з дзяржаўным прадпрыемствам Трест Белтрансбуд. Почему я и пошел, в принципе, на эту работу? Потому что было озвучено, что будем зарабатывать месяцем старыми 12 миллионов, 1200, 1000, 1500, в зависимости. Аднак грошай будаўнікі так і не атрымалі. Белтрансбуд абяцаў працаўнікам прывесці дамовы з адпаведнымі сумамі на подпісы, але дакументаў у выніку гэтак і не падпісалі. Пры гэтым страхары працягвалі рамантаваць дах Менскага моторнага заводу. Как-то поверили, все-таки это государственная организация, что когда на моторный завод. Тем более мы же режимный объект. У нас пропуска, мы проходим все технику безопасности, и пожарную безопасность. Чтобы нас обманули, мы вообще даже не могли предположить. Праз тое, што заробак амаль не плацілі, будаўнікі апынуліся ў цяжкім матэрыяльным становішчы. Кушать-то нету. За квартиру люди не платят. Судебные исполнители приезжают. Телевизоры забирают. Да. Уся брыгада звярнулася ў суд. Там высветлілася, моторны завод цалкам аплаціў паслугі будаўнічага Тресту. То есть Минский моторный завод оплатил Тресту 173 тысячи. Из этих денег кровельщики получили только 3660 рублей на 23 человека. И мои дети страдают, понимаете? На коня не высаживайте, умник. Это госструктура, и она нас, просто поимела. Это не рабы для вас. Мы запыталіся ў юрыста Белтрансбуд, куды падзеліся недаплачаныя страхарам 83 тысячи рублёў. До вступления в законную силу решения суда полномочия, к сожалению, давать комментарии. Адказнік прадставіў у судзе дамовы падраду з працаўнікамі, але будаўнікі цвердзяць, што іх не падпісвалі і на дамовах стаяць не іхныя подпісы. Суддзя Маскоўскага раёну Святлана Смоліна хадайніцтва правядзення графалагічнай экспертызы адхіліла. Суддзя адхіліла і яшчэ адно хадайніцтва пазоўнікаў. На знак пратэсту уся брыгада пакінула судовую залу. Вы заявили ходатайство, что принесли журнал производства работ. Там написано, все дни расписаны. Это дождь был, не работали. В этот день мы снимали там пирог с крыши. Столько-то снято, столько сделано. Но это подтвердит, что мы работали ноябрь, декабрь, январь и немножко этого февраля. Паводле дамоваў, якія перадаў суду будаўнічы Трест, страхары адпрацавалі толькі 1 месяц замест 3. Все сфальсифицировано от начала и до конца. Сделаны какие-то подложные документы. Представитель ответчика не может объяснить их, он только поясняет. А конкретных ответов он уходит, задавая ложные вопросы и уводя суд, вообще, как говорится, в другую сторону. Галоўная памылка будаўнікоў, яны 3 месяцы чакалі на дамовы і пры гэтым выконвалі працы. Каб даказаць у судзе фактычную колькасць адпрацаваных гадзінаў, юрысты раяць звяртацца ў дэпартамент інспекцыі дзяржаўнай працы. Туда можно написать заяву, яны туда вызовут через некий час, опросить, что рабіў, где рабіў, сколько рабіў. Так, и это считается установленным фактом. И уже по отказу этой инспекции труда можно заявлять иск у суд. Гарадскі эканамічны суд сёлета вынес ажно 16 пастановаў аб спагнанні грошай з Белтрансбуду. Толькі юрыдычным асобам прадпрыемства мусіць выплаціць больш за 250 тысяч рублёў. Ці зможа будаўнічы Трест у гэткіх умовах разлічыцца яшчэ і са страхарамі? Будзем сачыць за развіццём падзеяў.